вечар, хлопчыкі і дзяўчынкі. Вас вітаю я, Буслік. І што гэта? Што я сёння адзін буду з вамі? Дзе ўсе? Дзе хто-небудзь? Ну, адзін дык адзін. Нічога, я спраўлюся, бо ёсць вы. А з вамі, хлопчыкі і дзяўчынкі, я ўсё змагу. Буслік, што ты зараз сказаў? Я сказаў, што... Мне, Буслічак, не спадабалася тое, што ты сказаў. Я нічога дрэннага не сказаў. А я ўсё чуў. Ты сказаў, што ты ўсё зможаш. Топа, ты проста не ўсё пачуў. Я сказаў, што ўсё змагу, таму што побач нашы выдатныя сябры-гледачы. А я? І ты ўсё зможаш, вядома ж. Вось гэта ты, Буслік, правільна сказаў. І за гэта... Мне будзе прыз. Ага, прыз-сюрпрыз. Здорово, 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 здорово. Прыз, сюрпрыз, прыз, сюрпрыз. Я з табой пагуляю. Добра. А прыз-сюрпрыз які? Дык гэта і ёсць прыз-сюрпрыз. А, ну, добра. Давай будзем гуляць, а ў што? У баскетбол. Буслік, лаві! Ой, нешта разбілася. Ой-ой-ой-ой. Янкін кубачак. Буслік, а я перадумаў гуляць у баскетбол. І я. Будзем гуляць. Буслік, чаго ты ўздыхаеш? Ты мне думаць перашкаджаеш. Ай, выбачай, калі ласка, але ж кубачак шкада. Янкін. Усё, прыдумаў. Што? Будзем адзін аднаму расказваць гісторыі. Якія? Смешныя. Давай, давай, гэта я магу. Не-не-не, Буслік, я лепей магу. Вось слухай. Ідзе Буслік. Буслік? А чаму адразу Буслік? Таму што такая гісторыя. Не перашкаджай. Ідзе Буслік па вуліцы, а над галавой раптам пчала стала гудзець. Буслік пачаў круціць галавой з боку ў бок і плюх у лужыну. Буслік, а ты чаму не смяешся? Таму што мне не смешна. Што? Не смешна? Не смешна. Ды ў цябе проста пачуцця гумару няма. Што? Ёсць! Вось я зараз табе нешта смешнае раскажу. Ну, паспрабуй, паспрабуй. Я ведаю анекдот. Што ты ведаеш? Ну, анекдот. Маленькае смешнае апавяданне. Ай, ты што, Буслік, думаеш, што я не ведаю, што такое анекдот? Але ж ты... Да я іх 100 ведаю. Таму ты мяне не рассмяшыш. Ну, ты хаця б паслухай. Ой. Ну, слухай. Пачаставалі хлопчыка цукеркай. Ён нічога не сказаў, схапіў яе хуценька і пачаў жаваць. Матуля яму кажа: сынок, а што сказаць трэба? Дай яшчэ. Ой, нічога тут смешнага. Але ж ты ж смяяўся. Ды не з твайго анекдоту. Я сваю смешную гісторыю вспомнил. Ну, раскажы. Ідзе Буслік. Чаму ізноў Буслік? Ну, таму што такія ў мяне самыя смешныя ў свеце гісторыі пра Бусліка. Так, будзеш слухаць? Буду. Ідзе Буслік па дарозе. Так. І раптам міма сабака, нібы вецер пранёсся. Буслік ад нечаканасці плюх у лужыну. Ізноў у лужыну. Буслік, не перашкаджай смяяцца самому лепшаму расказчыку самай смешнай гісторыі. А мне твая гісторыя, Топачка, зусім не спадабалася. Што? Прывітанне, Федька. Прывітанне, Буслік. Вітаю ўсіх дзяўчынак і хлопчыкаў. Добры вечар, Топа. Добры? Ха, быў добрым, пакуль вы, Феечка, яго не сапсавалі. Ды няўжо? Ага, мне было так весело. Я такія гісторыі расказваў, смяяўся так, што спыніцца не мог. А мне не было смешна. Так? Таму што ў цябе, Буслік, няма пачуцця гумару. Не-не-не-не-не, ты памыляешся, Топачка. У нашага Бусліка цудоўнае пачуццё гумару. Проста твае гісторыі, Топачка, сапраўды не смешныя. А ведаеш, якія? Ну, якія? Крыўдныя. Жартаваць, Топачка, таксама трэба ўмець. Жарт не павінен быць злым, безгустоўным і непрыстойным. Вось-вось. А я смяяўся. Значыць, мае гісторыі былі смешныя. Калі з тваёй смешнай гісторыі ніхто, акрамя цябе, не смяецца, значыць, гісторыя невясёлая. А калі яна яшчэ і крыўдзіць субяседніка, тады застаецца толькі адно. Што? Папрасіць прабачэння. Ну, калі ты, вядома, хочаш, каб субяседнік не пасварыўся з табой назаўсёды, а сябраваў. Я хачу, каб Буслік са мной сябраваў. Так? Буслік, калі цябе мае гісторыі пакрыўдзілі, выбачай. Паспрабую. Ну, калі ласку, я не хачу губляць такога сябра, як ты. І, напэўна, надалей ты будзеш перш думаць, чым нешта расказваць. Так. Топа, я цябе выбачаю. Ура! Буслік! Вось і выдатна. Ну а зараз усе разам давайте глядзець мультфільм. Ну што, сябры, надышоў час рыхтавацца да адпачынку. Мы жадаем усім добрай ночы. І салодкіх, як мёд, сноў. Да сустрэчы. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.